Добрый день, поважанае гаспадарства. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы. Гэта навуковая супрацоўніца даследнага цэнтру Бюрок Ганна Агінская. Ганна, прывітанне. Добрый день. І IT-прадпрымальнік Сергей Лаўрыненко. Сергей, добрый дзень. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта стан IT-галіны, стан краіны IT, як яе Беларусь свой час называлі. Нагодай для гутаркі стала недаўняе інтэрв'ю кіраўніка ПВТ, парка высокіх тэхналогіяў, Всеволода Янчэўскага, які агучыў вельмі аптымістычныя вынікі працы парку. Паводле яго, летась, у 2020 годзе, істотна павялічыўся экспорт парку, тэмп росту склаў 125%, у выніку аб'ём дасягнуў 2 мільярдаў 735 мільёнаў даляраў, агульны аб'ём вытворчасці 7 мільярдаў 400 мільёнаў рублёў, тэмп росту 143%. Гэта абсалютны рэкорд за ўсю гісторыю парку, сказаў Янчэўскі. Акрамя таго, ён агучыў лічбы колькасці кампаній рэзідэнтаў. Паводле яго яна дасягнула 1020. За мінулы год прыйшло 236 новых рэзідэнтаў, а толькі ў сакавіку, фактычна за 3 тыдні, 65. Гаспадарства, мы чуем шмат размоваў пра тое, што адбываецца масавы сыход IT-кампаній, IT-адмыслоўцаў і з ПВТ, і з Беларусі ў цэлым. Што многія кампаніі маюць такія планы. А як это стасуецца з інфармацыяй Янчэўскага? Всё квітнее, всё буяе. Сергей. Глядзіце, перад тым, як адказваць на ваше пытанне, я ў 2 словах просто распавяду, як навогул гэта не адна кампанія. IT-галіна у нас не 2, гэта не труба, гэта не завод. Гэта 1000 кампаніяў, і ў гэтай 1000 кампаніяў можа быць у кожнай дзесяткі ці сотні праектаў, у кожнай асобнай кампаніі. То бок гэта мноства такіх невялічкіх артеляў, можна так сказаць, так? Якія насамрэч функцыянуюць па вельмі розным законам. Нехта працуе, напрыклад, на буйную карпорацыю, нехта працуе на сабе, робіць сваю, напрыклад, мабільную прыладу, нехта працуе на адзін рынок, нехта на іншы і так далей. Таму, што датычыцца лічбаў, насамрэч не ўсё так радужна, бо калі мы паглядзім дынаміку тэмпаў роста, то бачна, што тэмпы роста скараціліся. Напрыклад, за 2019 год тэмп роста склаў каля 60%. Зараз 25%. Гэта па экспорту. Бо экспорт такі ключовы паказчык. І гэта відавочна такое скарачэнне тэмпу роста. Але рост ёсць, бо вось гэтая галіна наша айцішная, ёсць вялікая інертнасць, і нельга так нажаць нейкую кнопку, раз все перасталі працаваць, ці все з'ехаць. Нет, конечно. Гэта дзесяткі, сотні тысяч людзей з сем'ямі, гэта праекты, якія тут гадамі ідуць, і так просто ўсё нават за год, за паўгода нельга зрабіць, каб усе з'ехалі. Але, што, калі браць вялікія лічбы, то відавочна, што гэта просто скарачаюцца, але кампаніі ПВТ досыць прывабная, калі у вас ёсць нейкая каманда ў Беларусі, і вы вядзеце тут частку бізнеса ці бізнес, і вы можете адпавядаць крытэрыям ПВТ, то нягледзячы на тое, што здараецца ў грамадстве навокал ПВТ з боку гледжання падаткаў на сёння ўсё ж больш прывабная зона, чым агульнападаткавае асяроддзе. Таму я лічу, што гэты тренд, то што кампаніі будуць трапляць у ПВТ, ён будзе працягвацца, і больш і больш кампаній будуць трапляць у ПВТ. Бо калі ты вядзеш бізнес у Беларусі, нават калі у цябе тут 10 чалавек ці 100 чалавек, якія, напрыклад, не могуць, не хацяць з'ехаць, яны будуць імкнуцца трапіць у ПВТ, каб просто менш падаткаў плаціць.
Ганна, а зараз пытанне да вас, як да эканаміста. Вот як бы вы патлумачылі гэтую розніцу? З аднаго боку, вот мы читаем і у СМИ, і у сваіх сацыяльных сетках, все бегуць, ПВТ бяжыць, а з другого боку такія вот пераможныя реляцыі Янчевскага. Как одно з другим стасуецца? Ну, во-первых, вот эта динамика роста именно ПВТ, она неудивительна, потому что мы наблюдали приток новых резидентов, и естественным образом они генерировали еще большую доходность для самого парка. И здесь нужно, наверное, различать отрасль IT в целом в Беларуси, которая насчитывает там более 3000 компаний, и ПВТ, который насчитывает 1000 с чем-то компаний, там 1021 по состоянию на сегодня. То есть мы не можем сказать о динамике, то есть какую долю динамики берет на себя именно ПВТ, потому что еще не публиковались данные Белстата о именно самой отрасли IT за 2020 год. Это во-первых. Во-вторых, понятно, что 2020 год для ПВТ это... Там сильных изменений не было, скорее всего, мы бы не увидели, потому что это заключенные ранее контракты, то есть это динамика доходности того, что было оговорено там, до начала пандемии, до начала политических событий. Вот, то есть, наверное, динамику может быть негативную мы, если увидим, то за 2021 год, потому что, в общем-то, данных статистики по квартальной разбивке мы не имеем ни по ПВТ, ни по отрасли в целом. А вот я хотел спытаць, дарэчы, вот ці ёсць какая-то статыстыка, можа, ускосная, да жніўня і пасля жніўня? То есть вот тое, что... так бы мовить, политический кризис, отключение интернета. Это вот можно показать, что вот это поуплывало так и так. Ці ніяк не поуплывало, так само магчыма. Ну, к сожалению, это очень затруднительно, потому что статистика – это вечная боль белорусского исследователя, как минимум. У нас есть национальные статистические показатели развития цифровой экономики в Беларуси, которые публикуются Белстатом, но это погодовая разбивка, квартальных данных там нет. Из тех немногих данных, вот, которые озвучены представителями ПВТ, можно лишь вот такой маленькую такую ремарку сделать, что по данным на конец 2019 года в ПВТ было зарегистрировано 751 резидент. Если мы приплюсуем к этому вот то количество компаний, которые озвучил Янчевский, то, по идее, сегодня должно было бы быть там 1052 компании. Но вот по факту мы имеем 1021 компанию. То есть 31 компания как-то ушла из ПВТ, можно сказать. Но это просто сам факт. Мы не можем... Может, это просто реструктуризация какая-то произошла. Может, это абсолютно было там... Может, это ушли компании там в 2020 году в начале. То есть связать как-то внешние факторы и приход-уход компаний-резидентов очень сложно. Сергей, а ці ёсць некий спіс вот компаний, ну, скажем, гучных компаний, которые сошли? Вот, скажем, PandaDoc, у которой там весь топ-менеджмент, так сказать, сел, они сошли? Скажем, ЕПАМ, где працаваў и Либер, наколькі я ведаю, и Баграцоў, ЕПАМ сошел? ЕПАМ, конечно, не сошел. ЕПАМ не может сойти, ну, физично 10 тысяч человек не могут сойти. Ну, это... Тут, разумеется, IT, оно в таким стане, что это, ну, як, нават калі ёсць там пэўныя гэтыя нейкія ідэалагічныя пытанні, тут просто взаимозависимость державы и IT, она досыць такая великая, что ну, тут никто не будет робить резких шагов. И тому там ЕПАМ не будет робить резких шагов, бо это публичная компания, и им тут нават вялікія гучныя скандалы гэта адразу б'е по курсу акцый. Таму яны тут так ціха, як магчыма, тут сядзець, хаця яны, конечно, актывізавалі розныя там праграмы рэлакацыі і так далей. PandaDoc это
іншы выпадак, бо гэта невялікая кампанія, і такія невялікія кампаніі сходзяць. Тут трэба таксама сказаць, што пасля 8-го дэкрэту ў 2017 годзе змянілася, і пасля таго, як Янчэўскі быў прызначаны старшынёй ПВТ, змянілася істотна практыка ўзаемадзейнічання з прэзідэнтамі. Бо калі был Цапкала, напрыклад, у ПВТ было даволі цяжка трапіць, але з яго амаль нікога не выключалі. Пры Янчэўскім ПВТ сталі включаць амаль усіх жадаючых, але таксама сталі кампаніі з ПВТ сыходзіць. Гэта адказ на пытанне, чаму там 30 кампаній сышло. Стартап банкротится, так бывае. Так. Гэта кампаніі там купляюць, рэарганізуюцца і так далей, і гэта юрыдычныя асобы так пакідаюць ПВТ. Вось. Маленькія кампаніі, конечно, ёсць, якія там уходзяць ці скарачаюць офісы. Вось ёсць чуткі пра такую кампанію, як Адформ, якая тут офіс зачыняе, там каля 1000 людзей тут працавала. Так, Пандадок, менш гучных нейкі шэраг кампаній там перавозяць супрацоўнікаў, адкрывае офісы і гэтак далей у іншых краінах. Але цалкам уся галіна, тут так шмат людзей, што немагчыма просто за месяц ці за 2, ці нават за паўгода гэта ўсё перавесці, яно тут будзе тым ці іным чынам працаваць. І таксама паўтаруся, што сітуацыя такая, што тут вельмі шмат людзей, асабліва кіраўніцтва кампаніі, якія зацікаўлены, каб гэта было максімальна ціха, і ўсё, што адбывалася, яно было без скандалаў і так проста ў рамках нейкай бізнес-логікі такой здаровай, а не грукае дзвярыма. Я, до речі, звернув увагу, что господар Янчевский фактично со жнивня минулого году, это была его первая заява, как мне здаецца. То есть он не, так бы мовить, переходил на бок народа, але он и не займал такую позицию, як там, я не ведаю, Караев ці Макей, он просто молчал. То есть... Разумееце, у ПВТ вельмі шмат ворагаў у дзяржаве. То бок, калі я кажу ворагаў, гэта тых людзей, тых сілаў, якія усе гэтыя айцішнікі ім не падабаюцца, якія хочуць усіх разагнаць, каб тут была пустэча навогул. І таму яго можна зразумець, бо ён пад гэтым ідэалагічным прэсам так стараецца гэта ўсё неяк утрымліваць. І, дарэчы, яго рэпутацыя сярод кіраўнікоў буйных кампаніяў, яна такая, вельмі яго паважаюць. Таму што ведаюць, што, вось, напрыклад, у нас падаткі падняліся, там, падаходны падатак на 4% з кожнага чалавека. Але таксама ж істотна былі прапановы, каб навогул закрыць гэта ПВТ, і ад гэтага б не выйграў ніхто, бо гэта самае галоўнае, што гэта людзі, гэта таленты, калі яны з'едуць, а што будзе далей, пытанне такое, так? Бо гэты крызіс, ён калісьці скончыцца, так ці інакш. А калі гэтыя людзі з'едуць, калі яны там, іх дзеці пойдуць у садкі, у школы, то яны ўжо могуць не вернуцца. І гэта такая вельмі вялікая страта, таму я разумею гэту сітуацыю, я разумею яго паводзіны і разумею, чаму ён нават кажа пра тое, што у нас тут ёсць рост, што ёсць там нейкія пазітыўныя сігналы, бо трэба знайсці абгрунтаванне, каб гэта ўсё прымаць. І ў гэтым плане яго можна... Это да, там апаратныя гульні мы памятаем, якія ішлі вакол іх. Ганна, а вот ці праўда мне даводзілася чытаць, што в 2020 годзе як бы дзейнічалі две тэндэнцыі. Адна, скажем, паніжальная, гэта палітычны крызіс, гэта рэвалюцыя, і як бы гэта спрыяла таму, што людзі сыходзілі. А з другого боку пандемія, якая аказалася як той прымаўцы, каму вайна, каму маці родная. У тым сэнсе, што в іншых краінах, скажем, может быть, хтосьці з этого бізнеса як бы сышоў, а Беларусь на этом, як бы ПВТ на этом зарабіла. Ці так это?
Ну да, есть ощущение, что, ну, хоть пандемия, в принципе, ударила глобально по всем отраслям, но если говорить об IT-отрасли, то отдельные сегменты IT-решений очень выиграли, потому что повысился значительно спрос на облачные технологии, на какие-то сетевые технологии в бизнесе, на обеспечение безопасности в информационном плане, когда компаниям пришлось переводить на удаленку своих сотрудников. Поэтому отчасти вот и сам рост, и доходность ПВТ, наверное, обеспечивали отчасти вот повышение спроса на отдельные решения. Ну и, может быть, есть еще такое мнение, что резидентам ПВТ удалось в чем-то перехватывать какие-то контракты, опять же, в этих сегментах, когда увеличился спрос. Сергей, это так, сапраўды? То есть, умоўна кажучы, калі б не было пандэміі, то, можа быць, вынікі былі бы яшчэ горшыя. То есть, можа быць, росту б не было. Цяжка адказаць на гэта пытанне і так, і не. Бо пандэмія таксама мела свой негатыўны ўплыў на IT, бо, напрыклад, вось у нас была кампанія, якая цалкам працавала на турыстычныя фірмы. Все, турызм лёг, лягла кампанія. Напрыклад, тыя кампаніі, якія працавалі на паслугі, там звязаныя з медыцынай, яны таксама ўсе вельмі праселі, і праекты гэта скараціліся, бо медыцыне ў 2020 годзе было не да інавацыяў. У них одна інавацыя – гэта ІВЛ закупляць, і все. Вось, таму, з іншага боку, канешне, там і онлайн вельмі хутка рос, і фінтэх вельмі добра рос, таму хутчэй можна казаць про то, што там была нейкая перагрупоўка. Там людзі з праектаў турыстычных, трэвел, медыцына, лагістыка, гэта ўсё перайшло там да нейкага віртуальнага нешта такого, там фінтэх і гэтак далей. І, ну, гэты, скажем так, удар ад пандэміі IT вытрымала, хаця я бы таксама сказаў, што пандэмія хутчэй негатыўна паўплывала усё ж. Бо гэта таксама трэба рэсурсы на гэту перакамбінацыю, каб знайсці новыя там нішы, каб чалавека там зняць з аднаго праекта, знайсці ему іншы праект. Гэта ўсё таксама такія вытраты, і я лічу, што без пандэміі нават больш бы вырасла наша IT. Ганна, і зараз ужо мы пераходзім больш можа да будучыні. Вот на ваш погляд, як на стан IT паўплываюць тыя рашэнні уладаў, якія ўжо прынятыя, ці якія плануюцца? Ну вот, скажем, тое, што вот днямі было агучана, што ствараецца нейкі, так сказаць, ЦК IT, ствараецца нейкі агульны рэгулятар, які, я так разумею, будзе і над ПВТ, і ввогуле над усім IT. Вот это, скажем, гэта і нейкія іншыя магчымыя рэчы, вот тое, пра што сказаў Сергей, бо ўсё ж такі, як бы, Мінфін, Міністэрства падаткавых збораў, яно ўвесь час як дамоклаў меч вісіць над ПВТ, што, маўляў, так сказаць, раскулачыць. Ну, а зараз в цяперашняй палітычнай сітуацыі тыя думкі, яны асабліва модныя. Так вот, як вот это все паўплывае, гэтыя моманты, ну і в першую чаргу вот этот, як бы, штаб, так сказать, стварэння агульнага рэгулятара. Ну, конечно, новые регуляторы еще, наверное, ни на один рынок позитивно не влияли, хотя, может, я просто не слышала о каких-то исключениях из белорусской истории. Ну, мне на самом деле тоже показалось, что вот это повышение налогов на несколько процентных пунктов, оно, наверное, являлось скорее компромиссом, и, наверное, это была какая-то долгая битва, и все-таки ее выиграли малой кровью. Ну, что будет дальше, сложно судить. Заявление о том, что ПВТ нужно загрузить социальными заказами, сразу вызывает вопрос, где заказчик будет брать деньги на эти заказы, потому что, вообще говоря, это дорого. Либо это будут какие-то условия, от которых нельзя будет отказаться, и придется это делать дешевле, чем рыночная стоимость IT-услуг.
Что касается налогового регулирования, то действительно до сих пор существующие льготы ПВТ являются привлекательными, наверное, наиболее привлекательными вот в регионе. И пока они будут существовать, наверное, массового оттока IT-компаний и IT-специалистов мы не будем наблюдать. Другое направление именно льготное – это упрощение регулирования внешнеэкономической деятельности. Вот здесь, наверное, такой момент есть, что если какие-то будут негативные изменения, если будут смотреть в эту сторону, то это будет стимулом для компании уходить в тень, потому что если придется свою деятельность подчинять общим положениям внешнеэкономического регулирования, то просто исчезнет стимул оставаться на виду и свои доходы регистрировать здесь, в Беларуси. Сергей, і ваш прогноз, вот, калі будзе реализовано тое, про что, ну, что ці ўжо зроблена, ці плануецца, агучваецца, это моцна паўплывае на галіну, бо, ну, вот, я так разумеў, что выснова нашей с вами гутаркі это такая, что, скажем, вот, нават такі магутны палітычны крызіс і плюс пандемія, ну, яны не пахіснулі галіну. А што можа пахіснуць, умоўна кажучы? Ну, глядзіце, што тычыцца ўзаемаадносін, напрыклад, дзяржавы і ПВТ, то калі мы кажам, што ПВТ зарабіў за год 2,7 мільярды, ну, уявіце сабе, што такое 2,7 мільярды валюты для нашай дзяржавы. То бок гэта нешта такое крытычнае нават, я б ужо сёння казаў, што гэта ўжо, ну, такая залежнасць вельмі вялікая, так, бо, ну, грошы трэба і валюта трэба. Вось. Таму тут я не чакаю нейкіх такіх вельмі рэзкіх крокаў з боку дзяржавы, бо, ну, ёсць усё ж паразуменне, што калі вось ёсць такая крыніца, то лепей ўсё ж не шапаць, каб, ну так, істотна не бурыць яе, хаця б... Залатое цяля, да? Так. Ну, вы ж разумееце, што, напрыклад, ну, так, гэтыя ж там грошы, яны ж усе тут застаюцца ў эканомікі. Так, людзі з'язджаюць, людзі таксама з'язджаюць там па матывах бяспекі ці палітыкі і гэтак далей, але, ну, ёсць другі тренд, вельмі вялікі, бо людзі сыходзяць. Гэты тренд ужо 10 год ідзе. Людзі сыходзяць з дзяржсектара і імкнуцца ўвайсці в IT. Вось у меня, напрыклад, сябра ёсць, ён былы доктар. Ну, гэта жудасна, насамрэч, калі ўрач звальняецца, каб ісці працаваць там фронт-энд дэвелаперам. Бо, ну, ўрач нашмат танней, але, ну, рэальнасць такова, што ён ідзе зараз, перавучваецца, ідзе, уладкуецца там на пазіцыю джуніор фронт-энд дэвелапера, не прайграе па зарплаце на старце і нашмат прайграе па зарплаце ў будучыні. Вось, гэты тренд ёсць, і гэтыя людзі ідуць, і калі там, напрыклад, Яншэўскі кажа, што там 10 000 чалавек прыйшло, гэта праўда, бо 10 000 чалавек, ну, гэта мара, як бы не жылося у Беларусі, гэта мара для ўсіх працаваць у IT, бо нават зараз працаваць у IT лепш, чым не працаваць у IT. Гэта так. Што тычыцца будучыні, я бы, вось, мы нічога не пачулі, насамрэч, такога істотнага, то бок там былі нейкія паўнамоцтвы дадзены, нейкія дадатковыя па кантролю за фінансавымі там аперацыямі ПВТ, гэта тычыцца крыпты, і гэта такі вельмі вузкі такі сегмент. А што датычыцца дзяржаўнага рэгулятара, ну, там ніхто не сказаў, навошта ён трэба, чым ён будзе займацца, што ён будзе адсочваць. І гэта ўсё было прапанавана, там дэталёвыя нейкія канкрэтныя прапановы ад власці да лета. Тобто, ну, да лета гэта зараз у цяперашніх умовах, гэта, ну, карацей, заўтра, паслязаўтра, і ўсё, і не сёння, ўсё, і адыдзіце, бо больш тэрміновых праблем хапае. Таму, ну, вот, як будзе гэта сітуацыя працягвацца, і ну, будем жить, ну, что можно казать. Это, видать, як у Салтыкова-Щедрина, а на перекрестке поставим «Держи морду» для благоустройства. Ну, тут, разумеется, тут, ну, ситуация такая, что, ну, нічога насамрэч не зробіш, бо вельмі вялікая ўзаемазалежнасць. І IT ад дзяржавы, дзяржавы ад IT. Ну, людзі ж таксама не хочуць там
не было там забастовак буйных, напрыклад, так, каб людзі там не ішлі на працу, бо яны разумеюць, што не працуюць там на сабе, яны працуюць на кампанію там і гэтак далей, і ну дзяржава там, яны за гэта грошы могуць іх там неяк траціць. З аднаго боку яны купляюць кватэру у Новай Баравой, дзе якая мяцежная такая. З іншага боку, а хто будуе Новую Баравую? Гэта будуюць тыя ж самыя людзі, якія потым спансуюць Динамо Мінск, напрыклад, ХК. То бок, ну разумееце, тут вельмі такая сложная логіка, якую ну не патлумачыць так вот просто. Гэта чорнае, гэта белае, тут ворагі, тут сябры, бо ну все в одной дзяржаве жывем і все адзін ад аднаго залежым. Добра, дзякуй вялікі Сергей, дзякуй вялікі Ганна, а нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як будзе развівацца сітуацыя далей, у тым ліку і в IT, яны могуць сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум» і в Тэлеграме «Свабоды». Всяго найлепшага. Да пабачэння. Дякую. Дякуй. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.